Беларуская мова любові. Ненавідзець не ў нашай крыві, бо сказана ў нашай мове пачынаецца ўсё з любові. Павел Севярынец. Гэта Маланка Арт, я Александр Радзько. Вітаю вас, шаноўныя сябры. Я пачаў праграму радкамі з верша Павла Севярынца, які ён нядаўна даслаў за крат сваім сваякам напярэдадні Міжнароднага дня роднай мовы. 21 лютага беларусы ва ўсім свеце адзначылі гэтае свята разнастайнымі імпрэзамі. Правялі шмат літаратурных сустрэч, напісалі агульнанацыянальную дыктоўку. Да дня роднай мовы далучыўся нават завод «Луч», які прэзентаваў лімітаваную калекцыю гадзіннікаў. Дызайнераў і распрацоўшчыкаў аксесуара натхнілі унікальная літара «Унескладовая», а таксама творчасць пісьменнікаў Янкі Брыля, Максіма Танка і Петруся Броўкі. Навукоўцы Беларускай нацыянальнай акадэміі абвясцілі, што працуюць над 15-томным тлумачальным слоўнікам беларускай мовы. Хутка павінен выйсці ў свет першы том. Працягвае працу над сваім слоўнікам рыфмаў беларускай мовы і вядомы паэт Алег Мінкін. І гэта не адзіны падручнік, які ён распрацоўвае ў апошні час. Хачу паспець зрабіць гэты два слоўнікі. Вот, я вельмі даўна іх раблю. Адзін слоўнік называецца «Слоўнічак расейска-беларускіх адпаведнікаў». Там, ну, не зусім, так сказаць, гэта пераклад словаў, гэта пераклад фразэмаў таксама там. Ну, розных такіх момантаў, ну, як бы барацьба з калькамі, з таксама. Вось і другі слоўнік даўно складзены, але адкладзены ў бок, это хачу яго таксама папоўніць, это слоўнік рыфмаў беларускай мовы. Так што я як бы не сумую. Ад ранку стаю і это бясконцая праца, можна. Колькі рыфмаў, так? Вот. Прычым это простыя рыфмы, там уже ёсць розныя асацыятыўныя рыфмы. Я па-за ім, я раблю самыя такія простыя рыфмы беларускай мовы, так што будзе вельмі добры дапаможнік для паэтаў, асабліва для перакладчыкаў. Я сам карыстаюся ім часта, калі перакладаю. Калі пішаш сам, то як бы слоўнікаў не патрэбна, таму што яны прыходзяць. Это як бы звыждадзена паэту, калі ён піша, рыфмы самі прыходзяць і дапамагаюць. Ну, таму што, от, скажам, рыфма якая-небудзь, яна, ну, от, хочацца так ісці, а рыфма ідзе, вядзе цябе ў бок некуды. А потым гэты бакавы гэты шлях, ён аказваецца, ну, настолькі арыгінальным, што так вельмі часта бывае. Ну. Тридцять год тому, 18 лютого 1938 года, на Могилёўшчыне нарадзіўся Максім Гарэцкі, які зрабіў вялікі ўклад у развіццё беларускай культуры. Пісьменнік, літаратуразнаўца, адзін з пачынальнікаў нацыянальнай мастацкай прозы, фалкларыст. Яго першае апавяданне ў лазні было надрукавана ў 1913 годзе ў газета «Наша Ніва» пад псевданімам Максім Беларус. У свой час Гарэцкі быў рэдактарам газет «Наша Ніва» і «Беларускія ведамасці». У Віленскай гімназіі выкладаў беларускую мову. Там пазнаёміўся з настаўніцай Леанілай Чарняўскай, якая стала яго жонкай і вернай спадарожніцай. Гарэцкі аўтар некалькіх паэтычных зборнікаў, слоўнікаў і першай гісторыі беларускай літаратуры. Выдаў зборнік «Народныя песні з мелодыямі» у суаўтарстве з кампазітарам Александрам Ягоравым, куды ўвайшлі больш за 300 песень, напісаных ад маці Гарэцкага. У 1923-м разам з сям'ёй пераехаў у Мінск, выкладаў на рабфаку БДУ, затым быў загадчыкам кафедры беларускай сельскагаспадарчай акадэміі ў Горках. У 1929 годзе разам з іншымі беларускімі літаратарамі падвергся крытыкі ў прэсе. Летам 1930-га Максіма Гарэцкага арыштавалі па абвінавачванні за ўдзел у міфічным саюзе вызвалення Беларусі. Ён быў асуджаны да 5-гадовай высылкі ў Вятку. У 1937-м арыштавалі другі раз і прыгаварылі да расстрэлу, які быў прыведзены ў выкананне 10 лютага 1938 года ў Вязьме. Зараз на радзіме Максіма Гарэцкага створаны музей. Яго імя названа бібліятэка ў Горках, вуліцы ў Мінску, Мсціславі. Дзейнічае міжнародны фонд братоў Гарэцкіх.
Да міжнароднага дня роднай мовы студыйцы тэатральнай школы фонда «Разам» пры падтрымцы Беларускай рады культуры падрыхтавалі музычна-паэтычны спектакль «Сны аб Беларусі». У пастаноўцы хлопчыкі і дзяўчынкі разам з прафесійнымі артыстамі спяваюць і чытаюць вершы ўласнага сачынення, а таксама творы славутых беларускіх паэтаў. Ажыццявіла пастаноўку кіраўніца тэатральнай студыі актрыса Наталя Лявонова. Да таго ж рыхтуецца кінаадаптацыя. Рэжысёр відэаверсіі спектакля Станіслаў Турко. Наш проект «Сны от Беларуси», на мой погляд, вельми цікавы тым, што гэта такая сувязь пакаленняў паміж сучаснай паэзіяй, паміж паэзіяй гістарычнай, таму што там вельмі шмат твораў нашых знакамітых паэтаў, пісьменнікаў. Там ёсць тэма кахання, там ёсць тэма вайны, там ёсць тэма міру, там ёсць тэма беларускай мовы. А яшчэ, на мой погляд, вельмі нам всем было прыемна то, што там працуюць і прафесійныя акторы, і з намі на адной пляцоўцы працуюць разам нашы дзеці, нашы студэнты, наша старэйшая і малодшая група, якая таксама з намі на адной пляцоўцы чытае вершы, спявае песні, улюбляецца. Вось, гэта такі, ну, на мой погляд, вельмі цікавы досвід у нас атрымаўся, таму што яны з намі дзеляцца такой сваёй маладой энергіяй, а мы з ім ужо досвідам такім. Вось, таму. І мы ўсе так пасябравалі, нам так добра і прыемна разам, аж не вельмі хочацца, каб гэта закончылася. Калі мне будзе жарча ў лютым, калі мне будзе ў ліпені холодна, Я галоўны герой, я іграю сына, які будзе праз сон. Ён у пачатку не беларускамоўны і ён не паважае беларускую культуру. Але ва сне ў яго праз некалькі падзеяў ён нібы перараджаецца і ён змяняецца. І потым ён у канцы мірыцца з маці. Я вельмі ўдзячны, што мяне ўзялі ў гэтую пастаноўку. Таму што яна паказвае праблемы, якія ёсць зараз у беларускім грамадстве, такі як, ну, то, што беларуская мова, ну, яна зараз становіцца больш папулярная, але, як паглядзець, яна, дужа шмат людзей, якія увогуле не валодае ею. І яна паказвае, вот, я, як тыпіковы школьнік, які ходзіў у школу, і як происходзяць мае змены і пераход на беларускую мову. Мне вельмі спадабалася, таму што тут добрыя ўдзельнікі, мне падабаецца тое, што я раблю, танчу, спяваю, расказваю вершы. Мне вельмі падабаюцца сцэнкі ў гэтым спектаклі. І сюжэт вельмі падабаецца. Цікава. У тое, што верціцца зямля, у тое, што добро пераможа і прыйдзе вясна.
Святочна адзначылі дзень роднай мовы ў школе Стэмрыдж у Вільні. Для дзяцей і іх бацькоў настаўнікі падрыхтавалі цікавую праграму з гульнямі, вершамі і падарункамі. На свято ў Стэмрыдж завітаў вядомы паэт і перакладчык Андрэй Хаданович. Давайце паглядзім, як там усё адбывалася. У нас шмат дзяцей, і яны розных нацыянальнасцяў, але большасць, канешне, беларусаў. І таксама з настаўнікаў. Беларусь для нас гэта наша родзіна, нашыя карані, наша краіна, у якой мы выраслі, якую мы прывезлі з сабой, і мы вельмі і вельмі даражым нашай краінай, таму мы вывучаем нашу культуру. У нас шмат мерапрыемстваў на беларускай мове. На музыцы мы спяваем песні, напрыклад, вось усё беларуская культура кола для нас вельмі важна. Напрыклад, каляды. Мы тады калядуем і таксама ўсё вывучаем. І зараз дзень роднай мовы – гэта таксама такі вельмі істотны праздник. Таму што наша мова – гэта тое, што мы несем у сабе, і гэта наш светапогляд, тое, што нас робіць такімі, не такімі, як усе астатнія. Каб нам ведаць саміх сябе, мы павінны разумець, як мы глядзім на наш свет, а глядзім мы праз нашу мову. Апошнім часам я назіраю папулярнасць, цікавасць да беларускай мовы з боку бацькоў у першую чаргу, якія таксама гэтую цікавасць перадаюць сваім дзецям. Канешне, яшчэ вельмі шмат працы, вялікая колькасць, але тут галоўнае не спыняцца, галоўнае не здавацца. Таму я спадзяюся, калі такім чынам будзе працягвацца, калі бацькі будуць цікавіцца сваёй мовай, культурай, прывіваць гэтую любоў дзецям сваім, то мы не проста выжывем, а будзем ого-го як жыць. Я думаю, что день родной мовы для нас, белорусов, где бы мы ни были, у подполье и внутренней миграции у самой Беларуси, где не просто, альбо раскиданные зараз по свете, кто утек перед небеспекой, кого вымусили, выпхнули. Я лечу, что белорусская мова, это, конечно, на года размовляет не один раз на год, а 365 дзён на год, а ў высакостых яшчэ і на адзін болі. Няхай штодзённа з намі будзе дзень нашай роднай мовы. Гэта нас будзе падсілкоўваць, падтрымліваць эмацыйна. Гэтым мы будзем пазначаць сябе ў прасторы. Бо хто ж нас ад хорошых рускіх з нашым-то безакцэнтным рускім языком у свеце адрозніць? А беларусы, якія гавораць па-свойму, адразу ўсе беларускія двухмоўныя партызаны, якія умеюць, але шыфруюцца, пацягнуцца адно да аднога, і мы пабачым, як у найлепшыя дні і месяцы 20-го года, як наш шмат паўсюль. Режиссер Владимир Щербань открыл новую серию авторского проекта «The Art Life Project», посвященную визуальному искусству Скориновской библиотеки в Лондоне. Серия началась с гравюры «Гусляр» выдающегося белорусско-французского художника Бориса Заборова. В свое время тот создал цикл иллюстраций к книге поэзии Янки Купалы. Гравюру «Гусляр» художник передал в дар Скориновской библиотеке, где ее и увидел Владимир Щербань. Часто случается, что в процессе работы над созданием арт-реплик одна история влечет за собой другую. Не обошлось без сюрпризов и на этот раз. Добрый день, дорогие друзья. И я очень рад всех видеть. И я хочу поблагодарить всех, кто поддержал мой проект. Я обратился ко всему миру поддержать мои арт-реплики. И я был просто потрясен тем ответом, респондом, да, который случился. Потому что география потрясающая. Колумбия, Мексика, США, конечно же, Европа и даже Япония. Это говорит о том, что арт-реплики и мой проект привлекают
грандиозное внимание людей со всего мира. И я очень рад, что моя, так сказать, тематическая серия, посвященная шедеврам, визуальным жемчужинам Белорусской библиотеки Франциски Скорины, началась с уникальной реплики, это не себя я хвалю, а скорее благодарю соучастников, по иллюстрации Бориса Заборова, блестящего белорусско-французского художника, которого он сделал к стихотворению, культовому стихотворению Янки Купалы. Сейчас оригинал находится в библиотеке. Вот когда я отправился помогать им с ремонтом, моим друзьям, которые работают в библиотеке, я увидел это, конечно, я поделился со всем миром этой иллюстрации. Там их несколько, которые Заборов подарил. И одна из моих знакомых, скажем, да, по изогруппе, Наталья замечательная, которая проживает в Италии, она увидела и попросила прислать хорошее разрешение. Я спросил, зачем? Оказалось, что она занимается ручной вышивкой, она вышивает старинные гравюры. И тогда я сказал, ну, Наталья, если вы это сделаете, тогда я точно сделаю реплику. И вот совсем недавно она прислала мне настоящую ручную вышивку, и, конечно же, я сделал, как и обещал, реплику, которая получила грандиозный фидбэк со всего мира, опять же, и качественно эта новая реплика. И эта реплика, я начинаю вот эту обещанную серию по картинам «Жемчужинам» Белорусской библиотеки Франциска Скорины, ну и также белорусских художников. Вот, впереди будет очень много всего интересного. Это будет и работа на иллюстрации из редчайших книг, которые хранятся в библиотеке. Это маленькая библиотека, за которую ухаживают прекрасные мои друзья и знакомые. И коллекция совершенно невероятная, пожалуй, лучшая, и которая интересна, как мы видим, по реакции не только белорусам, а всему миру. И это очень важно. С помощью этих арт-реплик удается привлечь внимание именно к талантливой части Беларуси, прогрессивной, талантливой, интересной, да, вот тому золотому фонду, который сейчас пытается выжить. Вот, и я очень рад, потому что, я думаю, это наша глобальная сейчас совместная задача заниматься продвижением и привлекать интерес со всего мира и таким образом нести знания о такой чудесной стране и замечательных людях, которые в ней оживают. И вот совсем недавно я уже сделал по другому моему любимому белорусскому художнику вот эта синяя птица. Пускай она будет хорошим символом для моих реплик. Это Сергей Римашевский, у которого случился недавно день рождения. И по такому поводу я сделал реплику на его старую картину, иллюстрацию под названием «Здесь и сейчас». Я ее называл свою версию «Синяя птица». Все это вы можете наблюдать на моих страницах. Пожалуйста, приходите, подключайтесь, потому что впереди вас ждут много, очень много интересных и много интересных гостей. Я расширяю формат реплик. Это будет интервью с очень интересными людьми уже на следующей неделе. Приходите на мои страницы. Благодарю и до скорых встреч! Гей, гусляр, гусляр, ты удар, удар по струнах, звонах, дай нам с песен дар, дум великих чар, к солнцу зорный шлях, дай, гусляр, гусляр, где залег обшар курганов ахвяр, сей, засей просвет, ты слуга и царь, ты дудар-звонар, чуя, зная свет. Эй, гусляр, гусляр, перевалы хмар, темру, зводы мар, выжий звоном струн, як великий стар свет земли попар, ты от гум до гум, запануй, гусляр, дай походням жар, ни житёв бор яр, не минай окон, строй вояков шар, кров согрей, як вар, сказом новых дён. Грай, буди, гусляр. Мы продолжаем следить за свободным искусством Беларуси. Не забывайте ставить лайки и делиться ссылкой на нашу программу. Я прощаюсь с вами ровно на неделю. С вами был Александр Радько. Всем мира, любви и добра. Слава Украине! Живи Беларусь! Свободу политзаключенным!